Інфармацыйная карціна дня сённяшняга ў рэпартажах нашых карэспандэнтаў у эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. З клопатам пра жывёл амаль 300 маладых ветурачоў сёлета прыйдуць працаваць у сельгаспрадпрыемствы рэспублікі. Дом без пажару ў Беларусі стартавала прафілактычная акцыя МНС. Творчая іпатэрапія мастачка з Расіі прадставіла ў Віцебску свае работы, на якіх коні розных парод. Масштабное пераўзбраенне аграрнай галіны. Сёлета Віцебская вобласць намерана закупіць 1000 адзінак сельскагаспадарчай тэхнікі на суму 240 мільёнаў рублёў. Яе будуць набываць у лізінг і за бюджэтныя сродкі. Гэта дазволіць істотна абнавіць машынна-трактарны парк сельгасарганізацыі рэгіёна. Пры гэтым акцэнт зробяць на набыццё сучасных энерганасычаных трактароў. Многія гаспадаркі эксплуатуюць тэхніку ўжо больш за 10 гадоў і маюць патрэбу ў сур'ёзным абнаўленні парку. Изношенные в основном тракторы, это 66%, и которые старше 10 лет у нас. Поэтому и закупка в этом году ведется в основном тракторов энергонасыщенных. 171 трактор «Беларусь 3522» будет закуплен в этом году. Ну и остальная прицепная техника, которая будет участвовать в полевых работах. Сделан акцент на севе кукурузы, на зерно, поэтому закуплены будут кукурузные сеялки, оборудование для зерноуборочных комбайнов для уборки кукурузы и различная другая техника. У рэгіёне стартаваў сезон падрыхтоўкі тэхнікі да вясенне-палявых работ. Сёлета плануецца паставіць на лінейку гатоўнасці не менш за 300 адзінак энерганасычных агрэгатаў. Рамонт трактароў, зернеўборачных і кормаўборачных камбайнаў будзе ажыццяўляцца на спецыялізаваных пляцоўках, а таксама ў гаспадарках вобласці. Сёлета на гэтыя мэты плануецца накіраваць не менш за 24 мільёны рублёў. Гэта сродкі абласнога і раённых бюджэтаў, а таксама уласныя сродкі сельгасарганізацый. З клопатам пра жывёл амаль 300 ветэрынарных урачоў сёлета прыйдуць працаваць у сельгаспрадпрыемствы рэспублікі. Такую колькасць спецыялістаў для краіны падрыхтуе Віцебская акадэмія ветэрынарнай медыцыны. Каля 40 выпускнікоў профільнага факультэта ВНУ прыступяць да сваіх абавязкаў у пачатку вясны. Студэнты са скарочаным тэрмінам навучання знаходзяцца літаральна ў кроку ад старту кар'еры. Ім засталося толькі паспяхова здаць дзяржаўныя экзамены. 1 практычны і 2 тэарэтычныя. Гэта не проста праверка ведаў, а магчымасць пацвердзіць сваю гатоўнасць лячыць жывёл. Я заканчивала Пинский государственный аграрный технологический колледж по специальности ветеринарная медицина, ветеринарный фельдшер. В эту профессию меня, можно сказать, привел мой дядя. У него было свое хозяйство. Я являюсь целевиком в одном из хозяйств Каменецкого района, поэтому я буду возвращаться к себе, отрабатывать распределение. Я очень любила всегда животных. С детства у меня была собака, которая, к сожалению, заболела болезнью, которую нельзя вылечить. Я хотела как-то научиться помогать животным так, чтобы можно было какие-то моменты избежать или помочь всеми силами. После обучения я пойду работать в Полоцкую районную ветеринарную станцию. Они, в принципе, уже прошли первый этап, это сдачу практического экзамена. Там для них было достаточно легко преодолеть этот этап, потому что ребята, обучаясь в колледже, затем обучаясь в академии, очень много проходили практик, стажировок, на которых закрепили все свои теоретические знания на практике. И там ребята получили очень высокие достаточно оценки, ниже 7 не получили. И поэтому, в принципе, достаточно хорошо подготовлены и приступили к теоретическому этапу. Дыпломы аб атрыманні вышэйшай адукацыі будучым ветэрынарам, выпускнікам Віцебскай дзяржаўнай акадэміі ветэрынарнай медыцыны уручаць на наступным тыдні. З 1 сакавіка яны пачнуць асвойваць прафесію ў гаспадарках. Большасць спецыялістаў на прадпрыемствы прыйдуць летам. Зараз студэнты замацоўваюць свае веды, праходзяць пераддыпломную практыку. Працягваем выпуск. У пытаннях бяспекі няма дробязяў. З пачатку года ў Віцебскай вобласці здарылася амаль 90 пажараў. Гэта удвая больш, чым за аналагічны перыяд мінулага года. Узрасла і колькасць ахвяр вогненнай стыхіі. Прафілактыку гібелі людзей ад знешніх прычын абмеркавалі на пасяджэнні камісіі пад кіраўніцтвам намесніка старшыні Віцебскага аблвыканкама Вячаслава Дурнова. У онлайн-фармаце далучыліся раёны. Сярод ключавых пытанняў эфектыўнасць работы назіральных
камісій і суб'ектаў прафілактыкі. Неабходна выключыць фармалізм у рабоце з насельніцтвам, дайсці да кожнага і павысіць свядомасць грамадзян у пытаннях асабістай бяспекі, удасканаліць метады прафілактыкі. Важна не толькі своечасова выявіць праблемы ў дамах жыхароў вобласці, а і кантраляваць, як іх ліквідуюць. Ад работы рэвізораў залежыць здароўе і жыццё людзей. С установившимися погодными условиями уже областным исполнительным комитетом ушло ряд указаний для активизации деятельности именно с работой с гражданами преклонного возраста, инвалидами, которые нуждаются в помощи. Ведь основная задача, чтобы они в своем быту не ощутили влияние этих морозов. То есть эта работа сегодня активизирована путем и обзвона работниками МЧС. Мы имеем списки, звоним, общаемся, предупреждаем о тех проблемах, которые могут быть связаны с печным отоплением. Также фиксируем травмирование граждан преклонного возраста, которые пытаются обогреваться лучистой энергией, открывая топливник печи, одежда загорается, и они травмируются и попадают в больницу. То есть акцент сделан именно в целом на жизнеобеспеченность уязвимых категорий граждан. Нягледзячы на статыстыку студзеня, у Віцебскай вобласці апошнія гады зніжаецца колькасць загінуўшых ад знешніх прычын. Для гэтага ратаўнікі выкарыстоўваюць усе магчымыя метады і формы работы. Інфармаванне праз СМІ, рассылка СМС-паведамленняў і ўсебаковая прафілактыка. У Беларусі стартавала прафілактычная акцыя МНС «Дом без пажару». Яна ахопіць 16 раёнаў краіны, у тым ліку абласны цэнтр, Віцебскі і Гарадоцкі раёны. Кампанія накіраваная на зніжэнне рызыкі ўзгаранняў у жылых дамах і гібелі на іх людзей. Ратаўнікі адправяцца ў рэйды, каб праверыць супрацьпажарны стан кватэр і дамоў, а таксама нагадаць жыхарам вобласці асноўныя правілы бяспекі і наступствы іх парушэння. Основной акцент спасатели сделают на посещении домовладений категорированных граждан, одиноких, одиноко проживающих, инвалидов, многодетных семей, а также семей, где дети находятся в социально опасном положении. В этот период основной акцент также будет направлен на напоминание гражданам правил эксплуатации печного отопления в условиях пониженных температур воздуха, а также эффективности установки автономных пожарных извещателей. Данная работа будет проводиться активно не только работниками МЧС, а также субъектами профилактики, в компетенции которых лежат вопросы безопасности жизнедеятельности. МЧС призывает граждан относиться спокойно к таким визитам, потому что все эти действия направлены на сохранение жизни и здоровья населения. Папярэдзіць трагедыі і нагадаць элементарныя правілы паводзін у побыце. Уся прафілактычная работа ратаўнікоў накіраваная на тое, каб мінімізаваць рызыку пажараў і захаваць чалавечыя жыцці. Да іншых тэм. Больш за 150 тысяч рублёў за апошні тыдзень. Менавіта столькі страцілі жыхары Віцебскай вобласці з-за дзеянняў кібермахляроў. Усяго за гэты час у рэгіёне зарэгістравана больш за 30 злачынстваў у сферы высокіх тэхналогій. Схемы падману становяцца больш дасканалымі. Людзей запалохваюць ліпавымі крымінальнымі справамі, фінансаваннем экстрэмізму і аформленымі на іх крэдытамі. Трывожная статыстыка вымушае праваахоўнікаў прымаць экстранныя меры. У паўночным рэгіёне стартавала маштабная акцыя «Тыдзень кіберабароны», якая працягнецца да 25 студзеня. Міліцыянеры наведваюць школы, ВНУ і працоўныя калектывы прадпрыемстваў, каб папярэдзіць віцяблян пра небяспеку і даць парады, як не стаць ахвярай зламыснікаў. Цель данной профилактической акции – донести до граждан основные мошеннические схемы в сети интернет и киберпреступления, которыми злоумышленники пытаются обмануть наших граждан. Будут сотрудники выбывать непосредственно в трудовые коллективы крупных предприятий. Патрульно-постовая служба милиции будет заходить в магазины, торговые точки. Участковые инспекторы милиции будут посещать пожилых людей на дому и разъяснять все вот эти вот профилактические моменты о совершении преступления в сети интернет. Мне поступила СМС неизвестная. Я сразу позвонила в милицию, потому что якобы какой-то кредит, который я должна оплатить очередную его часть. Ну, так как я смотрю рекламу, телевидение наше, и там предупреждают, чтобы не переходили по ссылкам,
так далее. Ничего не сообщали свои паспортные данные, ничего не сообщали. Вот. И я обратилась, все, мне помогли. Ахвярамі інтэрнэт-ашуканцаў становяцца людзі ўсіх узростаў, але асаблівая група рызыкі – пажылыя грамадзяне. Праваахоўнікі яшчэ раз нагадваюць, кім бы ні назваў сябе суразмоўца па тэлефоне, калі гаворка заходзіць пра грошы, крэдыты ці коды доступу, гэта махлярства. Не паведамляйце нікому свае персанальныя дадзеныя і адразу спыняйце дыялог. Адзін з апошніх выпадкаў кібермахлярства здарыўся ў Віцебску. Да праваахоўнікаў звярнуўся 54-гадовы гараджанін. У сацыяльных сетках мужчына адгукнуўся на прапанову хуткага заробку ў трэйдынгавай кампаніі. Пачаў інвеставаць, а праз месяц паспрабаваў вывесці заробленае, аднак не змог. Для вырашэння праблемы пацярпеламу патэлефанаваў і лжэсупрацоўнік банка. Мужчина должен был правильно ответить на 3 вопроса. Ответы оказались неверными, и он получил штраф $1200 США. Оплатив штраф, деньги ему не вернули. Путем манипуляции мошенники убедили еще вложить 7000 рублей. Когда мужчине начали звонить лжесотрудники Комитета государственной безопасности, он понял, что его обманывают мошенники, и обратился в Первомайский РОВД. Праваахоўнікі заклікаюць грамадзян не верыць прапановам хуткага і лёгкага заробку ў інтэрнэце. Высокая даходнасць у кароткі тэрмін заўсёды звязана з вялікімі рызыкамі, і гарантаваць яе немагчыма. Калі незнаёмцы абяцаюць іншае, хутчэй за ўсё, гэта ашуканцы. Мастацкая іпатэрапія. Адысці ад гарадской мітусні і дакрануцца да маляўнічага коннага свету запрашае выстава члена Творчага саюза мастакоў Расіі і Міжнароднай федэрацыі ЮНЕСКА Кацярыны Барысавай. Коні як натхнення. Кацярына – мастак і полаг. Яна ўсё жыццё малюе гэтых грацыёзных жывёл. У экспазіцыі прадстаўлены графічныя і жывапісныя работы за 4 дзесяцігоддзі. 50 твораў, на якіх коні з Расіі і іншых краін свету. Чэмпіёны, пераможцы спаборніцтваў, прадстаўнікі розных парод. Кожная са сваім характарам і гісторыяй, але нязменна прыгожая. Это все реальные лошади. То есть для меня было важно рассказать историю, сторителлинг, да, историю успеха каждой лошади, за которой стоит огромный труд энтузиастов, людей, которые не просто создали эту лошадь, вырастили, воспитали и сделали чемпионом. Поэтому мы, художники, как проводники во времени, то есть мы запечатлим тех, кто достоин. И просто обычных рабочих лошадей. Ну, то есть они все прекрасны для меня. Мы видим такую глубокую погруженность человека в суть вещей. То есть это не просто лошади, это то, как человек осмысливает это, в общем-то, природное явление. Художница Екатерина Борисова, она не просто передает черты каждой породы, а подчеркивает индивидуальность каждого животного. Поворот головы, выражение глаз, оно погружает в зрителя и окутывает своей реальностью. Настолько передано тонко черты каждой породы, каждая скула особенно поражает глаза лошадей. Коні – узор прыгажосці, вытанчанасці і сілы. Кацярына Барысава – аўтар праекта «Коні як культурны код». Яна праводзіць майстар-класы. Выдала кнігу-размалёўку для дзяцей. На ўрачыстым адкрыцці экспазіцыі мастачка прадставіла сваю лекцыю-прэзентацыю. Выстава «Я малюю коня» працуе ў мастацкім музеі да 28 лютага. Колькі слоў аб спорце. Снежны снайпер – абласны этап рэспубліканскіх спаборніцтваў сярод дзяцей і падлеткаў па біятлоне. Сабраў у Віцебску больш за 300 лепшых страляючых лыжнікаў з усяго паўночнага рэгіёна. Дагэтуль яны прайшлі раённыя і гарадскія адборы. У турніры на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба ўсе ўдзельнікі – аматары. Ніхто з навучэнцаў прафесійна біятлонам не займаецца. Юныя спартсмены аспрэчаць лідарства ў 3 узроставых групах. Самым маленькім удзельнікам 9 годов, старейшим 15. Я выступаю уже 2-й раз. В прошлом году я уже участвовал в этих соревнованиях на республике и занял 3-е место. В этом году я хочу на республике занять уже 1-е место. Сначала начинала с лыжи-роллеров, потом уже перешла на лыжи. Ну, стрелять тоже очень нравилось. Я уже 2 раза была в Раубичах на финале снежного снайпера. Как только выпал снег, мы начали бегать, кататься и стрелять. Со стрельбой у меня все хорошо, а вот с бегом не очень. Буду стараться подтянуть.
За путёўку ў абласны этап спаборніцтваў на Віцебшчыне змагаліся больш за 3000 школьнікаў. Хутка бегчы па дыстанцыі, дакладна страляць і не губляць часу на штрафныя кругі. Нямногія справіліся з гэтай задачай. Фінал рэспубліканскіх спаборніцтваў сярод дзяцей і падлеткаў па біятлоне «Снежны снайпер» на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба у лютым пройдзе ў цэнтры алімпійскай падрыхтоўкі па зімовых відах спорту «Раўбічы». Тым часам Орша на некалькі дзён стала шахматнай сталіцай. На міжнародны турнір сабраліся звыш 250 удзельнікаў. Гэта прадстаўнікі шахматных федэрацый Беларусі, Расіі, Ірландыі, Украіны, Туркменістана. Буйныя спаборніцтвы аб'ядналі спартсменаў розных узростаў. Яны падзелены на групы і сыграюць некалькі турніраў, у тым ліку бліц і тэмпа. Міжнародныя гросмайстры правядуць сеансы адначасовай гульні з дарослымі і дзецьмі. Вынікі падвядуць у асабістым і камандным заліках. Один из крупнейших международных турниров по шахматам именно в Республике Беларусь. Всегда собирается очень много федераций, большое количество участников. Нравится очень сильно молодежи, потому что через нашу Оршу прошло очень много спортсменов, которые стали и гроссмейстерами, и вице-чемпионами, и чемпионами мира в своих возрастах детских, которые у нас участвовали на соревнованиях. Очень важно для того, чтобы разные игроки разных и поколений, и уровней, статусов сражались между собой, поднимали свое мастерство, но это дополнительное общение и связи, и контакты, и действительно разнообразие шахматной борьбы. То есть сталкиваются и стили, и разные направления, и поэтому это очень хорошее поле для тренировок для всех. Я начала заниматься шахматами в 3 года, потому что мой брат тоже начинал заниматься в 3 или в 4, и мы решили, что я тоже буду заниматься шахматами. Аршанскі шахматны турнір – традыцыйнае месца сустрэчы вопытных спартсменаў з высокім міжнародным рэйтынгам і зусім юных аматараў інтэлектуальнай гульні. Для удзельнікаў падрыхтавалі ў тым ліку насычаную культурную праграму. Пераможцаў міжнародных спаборніцтваў назавуць у нядзелю 25 студзеня. Важные и самые цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. На гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага, убачымся ў эфіры. По информации Витебскаблгидромета, у ближайшие сутки по области будет воблачное надворье. Местами невеликий снег. На особных участках дорог гололедица. Ветер усходний, ночью слабый, днем 4-9 метров за секунду. Температура ночью минус 8-13, днем минус 5, минус 10. У Витебску будзе воблачнае надвор'е, магчымы невялікі снег. На асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер усходні, ноччу слабы, днём 4-9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -8, -10, днём -5, -7.